Будаўніцтва новага забойнага цеха дазволіць аршанскаму мясакансервнаму камбінату атрымаць неабходныя сертыфікаты і пашырыць рынкі збыту выпускаемай прадукцыі. Рэалізацыю інвестпраекта абмеркавалі сёння на прадпрыемстве з удзелам старшыні віцебскага аблвыканкама Мікалая Шарснёва. Ён правёў тут асабісты прыём грамадзян і запэўніў работнікаў, што будучая рэарганізацыя на эканоміцы камбіната адаб'ецца станоўча. Падрабязнасці ў Вольгі Шмаргун. З 1 студзеня 2018-го аршанскі мясакансервавы камбінат стане часткай холдынгу. Далучэнне да інтэграванай структуры і пытанне развіцця прадпрыемства ў цэлым зараз больш за ўсё хвалююць работнікаў. Андрэй Віткоўскі на МКК працуе чвэрць стагоддзя. Вядучы інжынер-механік занепакоены тым, як перамены адаб'юцца на заработнай плаце. Мы будем уже филиал считаться не как аршанский мясокомбинат, а филиал аршанского комбината хлебопродуктов. То бишь оно получается как головное предприятие, а мы второстепенное получается. Ну, я так думаю, что будет. А будет ли лучше от этого или хуже, я пока хотел бы и уточнить. Задумваецца аб гэтым увесь калектыў прадпрыемства. Пытанне агучваюць губернатару. Мікалай Шарснёў упэўнены, самыя цяжкія часы камбіната мінулі. Нагоды для хваляванняў няма. Задача калектыву працаваць эфектыўна і зніжаць затраты. Прыняўшы яшчэ дваіх працаўнікоў прадпрыемства з пытаннямі пра выплату часткі заработнай платы прадукцыі і перспектывы будаўніцтва новага мясатлушчавага цеха, Мікалай Шарснёў знаёміцца з вытворчасцю. Цех дзіцячага харчавання адкрыты ў 2008-м. На прадпрыемстве яго і сёння называюць новым, аднак загружаны ён усяго на трэць. На складах багата гатовай прадукцыі. Ёсць праблемы з рынкамі збыту. Нет рынка сбыта, поэтому этим плотно занимаемся и пытаемся нарастить объемы. И есть перспективы, потому что мы сейчас выдерживаем всю полноту ассортимента детского питания, начиная от говядины, свинины, баранины, кролика, индейки, цыпленка, рыбу постоянно есть в наличии. За счет этого, надеемся, будет увеличение реализации. Ну і плотно работаем по беларускаму рынку. Тым не менш, прадпрыемства, якое яшчэ 2 гады таму падлічвала страты, сёння прыбытковае. Для далейшага развіцця неабходная трывалая сыравінная база, поўная загрузка цэхаў і мадэрнізацыя вытворчасці. На карысць пойдзе і ўваходжанне ў склад холдынгу. Перспектива за мощным интегратором. Когда мы объединим не только сырьевые зоны, но и переработку, и в конечном итоге сведем это в одну компанию, и контрактодержатель будет мощная компания, конечно, они могут войти на мировой рынок. С ними будут считаться, с ними будут разговаривать. Вот прежде всего мы для этого делаем. Второй момент технологический. Мы формируем все предприятия в интеграционную структуру на технологической зависимости. Лишних здесь нет. А это значит снижение себестоимости. Это значит, мы делаем то, чтобы наш товар был конкурентоспособный. Зараз абмяркоўваецца інвестпраект будаўніцтва новага забойнага цеха. Кошт пытання каля 15 мільёнаў долараў. Гэта дазволіць камбінату адпавядаць усім міжнародным патрабаванням і выйсці на еўрапейскія рынкі. Вольга Шмаргун, Дмітрый Котаў, навіны Орша.